Пры гэтым Польшча сама вельмі добра гандлявала лесам. І для яе беларускі лес гэта быў танны тавар, які яна пасля перапрадавала на іншыя еўрапейскія рынкі. Гэта здаецца, але на самой рэч гэта было і аснова гандлю. Лес, свіныя кішкі, рыззё. У дакументах гэта гучыць так: пастаўка кветак. Пастаўце нам кветак. Кветак не хапае. Гэта гучыць той, што не хапае грошаў для таго ці іншага мерапрыемства. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць у новым выпуску падкасту. І сёння у нас чарговы суперцікавы госць, суперцікавая тэма. Але першым перайдзем да прадстаўлення. Хачу адзначыць, што гэты выпуск, як і некалькі ранейшых, створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркета 21 век бай. У сярэдзіне выпуска вас чакае спецыяльная рубрыка, дзе мы будзем расказваць пра розныя цікавосткі, паўсядзённыя побытавыя гісторыі Беларусі і не толькі. Калі ласка, не пераключайцеся. Таксама хачу нагадаць, што у падкасту ёсць сацыяльныя сеткі, і там я стараюся публікаваць розныя цікавосткі, аб'явы і дадатковы матэрыялы да выпускаў, якія рыхтуюцца пры дапамозе гасцей. Калі ласка, заходзьце ў апісанне, падпісвайцеся, сачыце за навінамі, каб не прапусціць чаго-небудзь цікавага. Сёння у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук, дацэнт, даследчыца савецка-польскіх адносінаў Вольга Бароўская. Вітаю, Вольга. Добры дзень усім. Спадзяюся, сталыя слухачы падкасту памятаюць, што гэта ўжо не першы выпуск з Вольгай. У мінулы раз мы гаварылі пра рыжскі мір і яго, скажем так, наступствы для Беларусі. Спасылка на гэты выпуск будзе ў апісанні. Калі вы раптам не слухалі, ласка, абавязкова паслухайце. А сёння мы таксама будзем часткова тычыцца гэтай тэмы, але толькі часткова, таму што сённяшняя нагода нас, моя любімая, у Вольгі Бароўскай выйшла манаграфія «Беларусь у савецка-польскіх адносінах. Сакавік 1921, люты 1939 гадоў». Па-першае, віншую. Дзякуй вялікі. Мне здаецца, кожны выхад вялікай навуковай кнігі, вялікай манаграфіі, гэта падзея павінна быць і ў навуцы, і ў грамадскім жыцці. Таму я вельмі ўсцешаная, калі выходзяць такія добрыя кнігі. Пра што гэта кніга ў цэлым у дзвюх словах і пра што мы будзем гаварыць сёння? Кніга пра савецка-польскія адносіны, канешне, але у цэнтры увагі зноў-такі рыжскі мірны дагавор, яго рэалізацыя на практыцы, таму што савецка-польскія адносіны і ў гэты перыяд, адзначаны з сакавіка 21 па люты 39 года, замыкаліся на тое, каб практычна выканаць рыжскі мірны дагавор, яго палажэнні, асноўныя пастулаты. Вось і бакі, савецкія кіраўніцтвы, польскае кіраўніцтва імкнуліся як мага лепей яго выканаць, і для гэтага былі створаны змешаныя камісіі, як мы казалі ў мінулы раз. Але акрамя стварэння змешаных камісій і вырашэння тых сам міграцыйных праблем, пытання дэмаркацыі мяжы, пытання той ж самай заходняй Беларусі, яшчэ было вельмі важнае пытанне усталявання спрыяльных гандлёвых адносін паміж бакамі і заключэння гандлёвага дагавора. І так склалася гісторыя, што сам дагавор быў заключаны толькі 19 лютага 1939 года. То есть увесь гэты перыяд з сакавіка 21 года і да па люты 1939 год бакі гандлявалі паміж сабой без адпаведнага вось гэтага падмацавання юрыдычнага, без дагавору двухбаковага. Былі заключаны шэраг дробных мясцовых дамоў паміж Народным камісарыятам знешняга гандлю і з мясцовымі камерцыйнымі арганізацыямі. Але вось такога двухбаковага дагавора і не было заключана. Таму вось і праца, яна мае такі храналагічныя рамкі ад сакавіка 21 года, непасрэдна ад моманту заключэння рыжскага мірнага дагавора 18 сакавіка 21 года і да лютага 39 года. Я не працягвала вось далейшыя савецка-польскія адносіны, таму што зноў-такі ў цэнтры ўвагу стаіць рыжскі мірны дагавор. І таму вось вакол яго рэалізацыя і будзе прысвечана маё выданне. Мы пра ўсю кнігу не будзем гаварыць, таму што яна тут 300 старонак. Трэба серыю падкасту, трэба асобны падкаст рабіць, каб пра ўсю кнігу гаварыць. Тым больш
У цэлым так мы сапраўды некаторыя пытанні закраналі ў мінулым выпуску, таму, калі ласка, паслухайце яго і пачытайце манаграфію Мельмуна, калі ёсць такая цікавасць. Мы сканцэнтруемся сапраўды на вось гэтых гандлёвых адносінах, на тых пытаннях, якія мы мінулы раз не абмяркоўвалі. І яшчэ ёсць адно пытанне, якія мы мінулы раз не абмяркоўвалі. Да, мы не абмяркоўвалі заходнюю Беларусь, мы наогул яе не датычыліся, і якім чынам разгорзаўся нацыянальна-вызваленчы рух на заходняй Беларусі, якой уплыў мела БССР да гэтага і да дачынення да гэтага нацыянальна-вызваленчага руху, ці ён развіваўся самастойна нейкім чынам. Вось гэтыя ўзаемаадносіны з боку беларуска-савецкага кіраўніцтва да заходняй Беларусі, вось гэтыя двухбаковыя ўзаемаадносіны, вось мы паспрабуем сёння асвятліць. То бок, фактычна, мы будзем гаварыць сёння пра міжнародныя адносіны. А ў мне такое пытанне, перш чым мы да факталогіі перайдзем. Ці была нейкая суб'ектнасць у БССР у гэтых узаемаадносінах? Таму што стэрэатыпічна, так сказаць, ёсць такое ўяўленне, прынамсі ў мяне. Можа быць, гэта мой стэрэатып асабісты, што суб'ектнасці ў савецкіх рэспублік было мінімальна ў міжнародных адносінах. Ну, прынамсі, для позняга Савецкага Саюза дакладна, але, можа быць, у 20-30 гады сітуацыя была нейкая іншая. Да, добра, што вы сказалі 20-30, таму што сапраўды ў 20-е гады была адна карціна, а ў 30-е гады яна змянілася. У 20-е гады мы бачым да моманту стварэння Савецкага Саюза, СССР і ну, 22-м годзе ў снежні месяцы мы бачым адну карціну, гэта накіраваная на больш самастойнасць у міжнародным плане для БССР і яе правасуб'ектнасць, але нельга казаць, што толькі з 22-го года гэта ўсё так рубікон, калі ўжо гэта правасуб'ектнасць яна знікла. Не, гэта так не было. На самой справе юрыдычна правасуб'ектнасць яна не была знішчана. То есть БССР выступала як самастойная міжнародная адзінка, яна заключала дамовы, канешне, праз перадачу мандата прадстаўнікоў ад РСФСР, ад Савецкага Саюза. Яна магла мець свой народны камісарыят замежных спраў і выконваць гэтую знешнепалітычную дзейнасць, але атрымоўваецца, што недзе з 24-го года пакрыху вось гэтая міжнародная правасуб'ектнасць БССР яна змяншаецца. І нельга казаць, што гэта толькі вось такая накіраваная палітыка па прыгнячэнню беларускага. Не, нельга казаць. Проста гэта было паўсюльна. Так было лепей і лягчэй ажыццяўляць гэтую міжнародную дзейнасць. І сапраўды, большасць дагавораў, той ж самы рапальскі дагавор з Германіяй, ён падпісваўся і ад БССР, і праз перадачу мандата. І многія паўнамоцныя прадстаўнікі, у тым ліку і ў Польшчы, мелі мандат і ад БССР. То есть яны прадстаўлялі інтарэсы і Беларуска-Савецкай рэспублікі, і тым ліку і Украінска-Савецкай рэспублікі. Такая ж сітуацыя была. То есть казаць, што яна страціла сваю правасуб'ектнасць і яна была зменшана, то нельга. То есть некаторыя моманты ўсё ж такі БССР выступала як самастойны правасуб'ект. У тым ліку гэта датычыцца і заходняй Беларусі, таму што у 23-м годзе было прынята рашэнне, што ўсе пытанні, звязаныя з вырашэннем заходняй беларускай праблематыцы, павінна вырашаць беларуска-савецкае кіраўніцтва СНК БССР, ЦВК БССР і ЦК КПБ. Таму вось казаць, што вось толькі са стварэннем Савецкага Саюза вось гэта правасуб'ектнасць знікла і БССР страціла свае міжнародныя пазіцыі, такога не было. Чаму я казала ў 20-30-е гады? Таму што ў 30-е гады змянілася некалькі сітуацыя адносна той ж самага ажыццяўлення знешняга гандлю. У БССР быў створаны ўпраўленне Народнага камісарыята знешняга гандлю СССР пры СНК БССР. То есть гэта быў не поўнасцю самастойны орган, ён усё ж такі падпарадковаўся саюзнай ініцыятыве, і былі созданы тыя самыя аб'яднанні па гандлю саюз прам мед імпарт, на кшталт гэтага, які ажыццяўляў знешні гандаль з замежнымі прадстаўнікамі, у тым ліку і ад імя Беларуска-Савецкай рэспублікі. Проста змянілася некалькі карцін ажыццяўлення знешняга гандлю, але нягледзячы на гэта, вось пэўная самастойнасць у беларуска-савецкага кіраўніцтва яна заставалася.
Што з сябе уяўлялі вось гэтыя гандлёвыя адносіны? Ну тут, напэўна, трэба сказаць, што гэта пытанне не трывіяльнае, таму што першапачаткова савецкія рэспублікі, Савецкі Саюз, яны былі не прызнаныя заходнімі краінамі, і гандлёвыя ўзаемаадносіны, якія былі, ну скажем так, усталяваны ў ранейшы перыяд, яны разбурыліся. І як адбываўся вось гэты працэс менавіта ва ўзаемаадносінах з Польшчай, тым больш у свеце рыжскага мірнага дагавору? Справа ў тым, што па рыжскаму мірнаму дагавору прадугледжвалася усталяванне трывалых гандлёвых адносін, усталяванне гандлёвага абароту спрыяльнага і ажыццяўленне экспартна-імпартных аперацый і заключэнне гандлёвага дагавора. І, канешне, бакі імкнуліся ўсё ж такі ажыццяўляць гэта на практыцы, і што адрознае для БССР, таму што у Варшаве было створана гандлёвае прадстаўніцтва РСФСР у Польшчы, і з 21 па 22 год такое ж гандлёвае прадстаўніцтва было і ў БССР. То есть яно было самастойным. Гэта вельмі важна, таму што зноў-такі ж РСФСР часта выконвала па паручэнню беларускага савецкага кіраўніцтва ажыццяўленне гэтых знешніх гандлёвых аперацый. А тут невялікі адрызак часу, але ўсё ж такі мы мелі сваё гандлёвае прадстаўніцтва ў Варшаве. Дзякуючы гэтым 2 гадам, здаецца, гэта не так шмат, але былі ўсталяваны вельмі важныя сувязі з камерцыйнымі арганізацыямі, аб'яднаннямі польскімі, і былі заключаны шэраг камерцыйных дагавораў на пастаўку ж мясцовай сыравіны з БССР у Польшчу і на пастаўку прамысловых тавараў польскіх у БССР. Гэта было вельмі важна, таму што гэтыя сувязі, напрыклад, з Дава-Брытаполем, з Палатайнам і з іншымі камерцыйнымі аб'яднаннямі, яны пасля гэты наладжаныя кантакты беларуска-савецкае кіраўніцтва карысталася імі ўжо і ў 20-е і ў 30-е гады. Нават Дава-Брытаполь у 20-е гады яна наогул была лідарам, то есть праз гэтае польскае камерцыйнае аб'яднанне ажыццяўлялася да 70% камерцыйных здзелак. Таму гэтыя 2 гады яны мелі вельмі важнае значэнне. Канешне, гандлёвае прадстаўніцтва БССР у Варшаве яно было зачынена ў лістападзе 22 года, і ўсе функцыі перайшлі да гандлёвага прадстаўніцтва РСФСР у Польшчы. І мы ажыццяўлялі гандаль праз гандлёвае прадстаўніцтва і павінны былі выплочваць 5% ад усіх здзелак на карысць гандлёвага прадстаўніцтва РСФСР. Гэты працэнт ён змяняўся, першапачаткова ён быў 5%, пасля ён быў зменшаны да 2%, таму што ўсё ж такі мы ўступілі ў адну савецкую дзяржаву ў 22 годзе, і гэты працэнт ён сапраўды быў вельмі ганебным і непатрэбным, такі вялікі працэнт для ажыццяўлення гэтых камерцыйных здзелак. Трэба сказаць, што, канешне, мы пастаўлялі ў асноўным сыравіну ў 20-е гады. Гэта лясныя матэрыялы, гэта сельскагаспадарчыя матэрыялы. І пры гэтым лясныя матэрыялы яны былі лідарамі па ўсіх паказчыках як у 20-е, так і ў 30-е гады. Толькі змянілася некалькі форма паставак. Калі ў 20-е гады гэта было ўсё ж такі сыравінны комплекс, гэта быў сыры лес, без нейкай перапрацоўкі ці, наоборот, фанера, яна нізкай якасці, таму што, зразумела, прамысловасць Беларусі была яшчэ не на тым узроўні, каб перапрацоўваць гэты лес і абрабляць і пастаўляць нешта больш каштоўнае на еўрапейскія рынкі, у тым ліку на польскі рынак. Наогул, пра лес можна расказваць вельмі доўга, таму што гэта быў асноўны асартымент для польскага рынку. Пры гэтым Польшча сама вельмі добра гандлявала лесам. І для яе беларускі лес гэта быў танны тавар, які яна пасля перапрадавала на іншыя еўрапейскія рынкі, у тым ліку і на нямецкі рынак. І таму было выгадна купляць беларускі лес, нават нягледзячы на ўсе транспарт-лагістычныя цяжкасці, пра якія я скажу далей, нягледзячы на гэта, Польшча ўсё ж такі закупляла беларускі лес і перапрадавала яго у тым ліку на англійскі рынак, на нямецкі рынак, у тым ліку на бельгійскі рынак. І ўжо ў 30-е гады сітуацыя некалькі змянілася, што беларуская прамысловасць яна здолела пабудаваць тыя ж самыя фанерныя заводы і рабіць фанеру дастаткова высокай якасці.
рабіць так самыя клазетныя накладкі, як бы гэта не гучала вельмі, але гэтыя клазетныя накладкі пасля пастаўляліся на бельгійскі рынок. Нават зараз уявіць вось гэтую карціну, што нейкія клазетныя накладкі з Беларусі пастаўляюцца на бельгійскі рынок, гэта нейкая фантастыка. А вось тады гэта было звычайнай справай, і яна сапраўды карысталася вялізным попытам, таму што вялізныя тоннамі ішлі вось гэтыя клазетныя накладкі ў Бельгію. Таксама фанера пастаўлялася ў Великабрытанію, наша беларуская. Великабрытанія была вельмі зацікаўлена ў нашай фанеры, именно перапрацоўчай фанеры. І яшчэ, калі мы кажам ужо пра 30-е гады, то тут, конечно, пастаўка дуба. Наш беларускі дуб з Магілёўшчыны, з Гомельшчыны, беларускія дубравы, яны вырубаліся, канешне, гэта шкада, таму што яны не ўзнаўляліся ў той час. Нават ужо ў 32-м годзе узнікла праблема, што мясцовы гомельскі завод ён не мае сыравіны для сваёй працы, таму што дубравы былі вырублены. І цікавым момантам з'яўляецца яшчэ тое, што мы выраблялі так званую біндерную клёпку, а пасля мемельскую клёпку. Гэтая клёпка шла на вытворчасць піўных бочак, бочак для віскі і для іншых алкагольных напояў, і яна карысталася вялізным попытам. І вось уявіце сабе, усе дубравы, фактычна 65% з дубраў шло на вытворчасць бендернай мемельнай клёпкі. І справа ў тым, што гэтая клёпка, яна карысталася попытам нават у ЗША. А адмена сухога закону ЗША ў 32-м годзе яна выклікала ўсплеск цікавасці да нашай клёпкі, і мы вымушаны былі пераарыентаваць вытворчасць мемельскай клёпкі, якая была больш вузкая, на бендерную клёпку амерыканскай спецыфікацыі, якая была больш шырокая, таму што ўзнік вялізны спрос на вось гэтую клёпку ў ЗША. У тым ліку адмена сухога закону ў Фінляндыі выклікала такі ж усплеск па продажу вот этой клёпкі. Яшчэ дастаткова цікавым момантам быў транспарт-лагістычны момант. Па рыжскаму мірнаму дагавору прадугледжвалася воднае судаходства і свабоднага транзіту тавараў. Але у сувязі з тым, што быў польска-літоўскі канфлікт, да 25-го года яны не маглі вырашыць, ці прапускаць гэтыя тавары, ці не. Мы страчвалі важную водную артэрыю як Нёман. Мы не змаглі сплаўляць лес па Нёману. Таму што калі мы атрымоўвалі дазвол ад літоўскага боку, то палякі не прапускалі беларускі лес. І ў выніку гэта прывяло да таго, што ў 25-м годзе быў заключана Кенігсбергская канвенцыя, па якой пастаўка беларускага леса шла па заходняй Двіне, то есть беларускія гандляры адмовіліся ад пастаўкі па Нёману, таму што вось гэтай палітычнай разнагалоссі яны не вырашылі, хто павінен прадастаўляць гэты дазвол, хто не павінен. І вынічна яны адмовіліся ад гэтага і пастаўлялі лес па заходняй Двіне праз Латвію на Мемель, Клайпеду і пасля на нямецкі рынок. Гэта быў галоўны рынок збыту нашага лесаматэрыялу. І, канешне, сплаў леса — гэта дастаткова цікавая праблема. Я зараз падрыхтавала артыкул па гэтай праблеме, таму што, здаецца, сплаў леса, лагістыка, але гэта было дастаткова складаным праблемай у савецка-польскіх адносінах, што толькі ў 33-м годзе яны селі за стол перамоваў і дамовіліся, якім чынам гэты лес павінен сплаўляцца па гэтых рэках, хто павінен яго прымаць, калі лес прычальвае да аднаго берага, якія меры павінны быць прыняты, калі лес прычальвае да другога берага. Вось гэтай недакладнасці яны вельмі перашкаджалі ажыццяўленню нармальнага гандлю паміж бакамі, сапраўды. І таму вось лес, які ішоў па Нёману 20-е гады, большасць з іх яна пакрывалася сінявой. Лес ён быў не ліквід, то есть яго ўжо не маглі далей прадаваць і экспартаваць. І вымушаны былі яго распрадаваць на месцах. І таму вось звычайна невялікія праблемы, а на самой справе яны не давалі ажыццяўлення вось гэтых гандлёвых аперацый паміж бакамі. Таму вось адмовіліся ад экспарту па сплаве па Нёмане і вымушаны былі пераключыцца на заходнюю Двіну і на іншыя водныя артэрыі, у тым ліку Случ, Морач, гэта Прыпяць, прытокі Прыпяці. Але зноў-такі ж вось гэтыя двухбаковыя непаразуменні паміж савецкім і польскім бокам адбіваліся, таму што, напрыклад, на мяжы затрымалі нейкага перабежчыка, які быў камуністам па сваёй ідэалагічнай накіраванасці, і гэта сказалася на тое, што палякі адмовіліся прымаць наш лес на Случ і Морач.
Вось здаецца, такая невялікая, таму што перабежчыкаў сапраўды было шмат. І вось гэта быў такой повод, зачэпка для таго, каб вось спыніць вось гэтай гандлёвай аперацыі. І я, вывучаючы гэты перыяд, сапраўды прыходжу да думкі, што часта гандлёвыя адносіны, яны ішлі самі па сабе. Палітыка палітыкай, а гандлёвыя адносіны, яны шлі ў разрэз часта палітычным адносінам. Калі палітыкі не селі за стол перагавораў, не дамовіліся, нягледзячы на гэта гандаль працягваўся. Канешне, для гэтага не былі створаны спрыяльныя умовы, не быў заключаны той ж самы гандлёвы дагавор. Нягледзячы на гэта гандаль ажыццяўляўся. Я казала пра лес, пра водны шлях лагістыкі, а яшчэ быў чыгуначны шлях лагістыкі, зразумела. Але вось тут быў шырокая і вузкая каляя, таму што у Польшчы яна была шырокая каляя, у савецкай Расіі, у РСФСР была вузкая каляя, і атрымоўваецца, што станцыя не гарэлая. Памежная станцыя, яна была вось такім пунктам перасартыроўкі і перагрузкі тых же самых лясных матэрыялаў, сельскагаспадарчай сыравіны з вагонаў з адной каляі на іншую каляю. Так цягнулася да 28-го года, пакуль адзін польскі умелец не вынайдзеў такое спецыяльнае працаўладкаванне, якое змяншала гэтую каляю на хаду, фактычна. Фантастыка. Фантастыка, да. І гэта вельмі спрасціла працэс гандлю, і нават склады, якія існавалі на негарэлым, дзе часткова захоўваліся той же самы лес і іншыя тавары, яны ўжо былі не столь прыдатныя, іх зачынялі. Вось. І чыгунка, потому што та ж самая сінева лес. Я заўсёды чытаю дакументаў, што гэта сінева лес, ўсё, замежныя гандляры не прымалі такі лес. Яны вымушаны былі вяртаць гэты лес зноў-такі ў лесгасы. Пасля яшчэ адной такой пунктам, які пастаўляўся з тэрыторыі БССР у Польшчу, гэта быў сельскагаспадарчы комплекс. Зараз буду зноў-такі казаць некалькі жартоўныя рэчы, таму што сапраўды людзям не ў тэме, гэта здаецца вельмі жартоўна. Адным з пунктаў, які пастаўлялася БССР у Польшчы, гэта быў біты гусь. Гэта вельмі цікавая тэма, таму што сапраўды у Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь ёсць цэлых 5 спраў, якія датычацца толькі бітага гуся. Дамашняга гуся? Да, дамашняга гуся. Як чынам ён павінен забівацца? Колькі часу ад яго забіцця да пастаўкі да польскіх экспарцёраў павінна прайсці? Дзе павінен захоўвацца гэты біты гусь? У якіх умовах? Усё гэта было настолькі падрабязным чынам апісана. А яшчэ цяжкасцю было тое, што санітарная канвенцыя паміж Польшчай і Савецкай Расіяй, СССР, не была заключана. Яна была заключана толькі ў 30-е гады. І бакі ажыццяўлялі гандаль вось гэтым бітым гусём. Фактычна гэта абаранялася санітарнай, павінна было вырашэнне санітарнай канвенцыі. Таму што пакуль яго перагрузіць у негарэлым з вагонаў, з цягніка ў шырокай каляі на вузкую каляю, якая кандыцыя таго бітага гуся? Напэўна, тады ж не было рэфрыжэратараў, да? Ён жа як бы не замарожаны. Яны былі не замарожаны, і ў выніку яны вырашылі, што мы будзем пастаўляць не бітага гуся, а жывога гуся. Таму, каб давесці ўсё ж такі гэтага гуся да месца пазначэння, каб усё ж такі яго прадалі, а пасля ўжо на месцы яго забіваць. Гэта вельмі цікавая справа. Яшчэ адной з цікавай справы гэта было, пастаўлю то ж самае свіных кішак, таксама вельмі цікава, таму што гэта здаецца, але на самой рэч гэта было і аснова гандлю. Лес, свіныя кішкі, рыззё, як гэта не гучыць зараз для сучаснага абывацеля, але вось гэтае рыззё, якое збіралася ў мясцовага насельніцтва і таксама пастаўлялася ў Польшчу. А якія яшчэ цікавыя тавары пастаўлялі з БССР, з Савецкага Саюзу на захад? Яшчэ і з такім таварам, які пастаўлялася ў БССР у Польшу, была свіная шчаціна. Чаму я зноў-такі дробязі такія расказваю? Таму што сапраўды гэта было вельмі важнае пытанне. І зноў-такі гэта вялізная перапіска паміж савецкім і польскім бокам адносна гэтай свіной шчаціны, якім чынам патрэбна яе выгатаўліваць, якім чынам яе збіраць. Не патрэбна яе збіраць хімічным спосабам, яе патрэбна выдзёргіваннем, яшчэ раз падкрэсліваю гэта, збіраць яе, таму што некалькі тонн вот этой свіной шчаціны, якія хімічным спосабам дабылі, Польшча адмовілася прымаць, і гэта была вялізная
катастрофа эканамічная для БССР у той час, і таму што для гэтага патрабавалася вялізныя намаганні, каб яе дабыць, але палякі адмовіліся яе прымаць, і вось тады яны селі за стол перагавораў і дамовіліся, што яна павінна быць вынайдзена не хімічным спосабам, а непасрэдна шляхам выдзёргавання. Патрэбна нейкія прамысловыя прадпрыемствы па гэтаму, і таму адмовіліся ад пастаўкі свіной шчаціны ў Польшу, таму што сапраўды ў Беларусі яшчэ не было такіх прыстасаванняў, каб вось выдзёргіваць гэтую шчаціну. Таму вось здаецца, такія асноўныя пункты гэта лес быў і сельскагаспадарчая прамысловасць. Супер, вельмі цікава. А ў мне такое пытанне, з боку БССР гандаль ажыццяўляла дзяржава. Гэта зразумела. Хаця ў 20-е гады ці маглі прыватна нейкія прадпрыемствы, нейкія кампаніі ажыццяўляць гандаль? Яны так ці іначай павінны былі атрымоўваць ліцэнзію, і хутчэй за ўсё яны яе не атрымоўвалі, таму што гэта ва ўпраўленні Народнага камісарыята замежнага гандлю пры СНК БССР павінна было ажыццяўляцца. І вось гэтыя ліцэнзіі фактычна ніхто не атрымоўваў. Так ці інакш манаполія гандлю захоўвалася. Знешняга гандлю. Знешняга гандлю яна захоўвалася. У Польшчы ў асноўным гэта было нейкія камерцыйныя арганізацыі, як я казала, Дава Брытаполь. Менавіта яна гандлявала нашым лесам. Нават вось гэтыя палітычныя рознагалоссі паміж Польшчай і Літвой, пра якія я казала, яна абыходзіла гэтыя рознагалоссі, яна дамаўлялася ўсё ж такі з літоўскім і польскім бокам. Але вось гэтыя пастаўкі Давам Брытаполем яны былі невыгадныя для нас. І таму вось гэтыя на гадзічныя ў асноўным дамовы з Дава Брытаполем на пастаўку леса, яны і не працягваліся. Вось год і ўсё, таму што сапраўды мы неслі вялізныя страты з-за таго, што вось нейкія камерцыйная арганізацыя пастаўляе нашу сыравіну. Усё ж такі мы самі імкнуліся гандляваць і усталёўваць вось гэтыя сувязі. Канешне, Дава Брытаполь, яна пасля рэарганізавалася, і яна мела тут нават у Мінску сваё аддзяленне, таму што сапраўды яна была вялізным пастаўшчыком нашай сыравіны, яна аб'язджала нашы лесгасы, дамаўлялася асабіста, але гэта зноў-такі быў невялікі працяглы час, таму што вось на тэрмін дзеяння вось гэтага дамовы. Пасля яна не была працягнута. А ці былі нейкія формы гандлю альбо ўзаемаадносінаў, акрамя дамоваў паміж дзяржавай альбо паміж дзяржавай і прыватнымі арганізацыямі? Выставачна-кірмашовая дзейнасць у дадзеным выпадку маецца на ўвазе удзел у кірмашах, якія пазнанскі кірмаш, кірмаш у Ліёне, кірмаш у Кёнігсберге, дзе былі нашы мясцовыя прадстаўнікі, дзе прадстаўлялі свой тавар. Дзякуючы вось гэтаму вось такому рэкламе і былі ўсталёваны вельмі важныя сувязі з пастаўшчыкамі, у тым ліку з бельгійскімі пастаўшчыкамі, як я казала, з кладзетнымі накладкамі. Непасрэдна там і яны ўсталёўвалі вось гэтыя сувязі. Таму кірмаш, ён хутчэй у тым разуменні як рэклама, рэкламная пляцоўка для нашых вось арганізацый, для нашай прамысловасці. Тады вось яны сустракаліся, размаўлялі і праяўлялі цікавасць пасля да нашых тавараў. На пастаўку тых же самых, як гэта не гучала, у Аргентыну нават пастаўляліся наша фанера. І дзякуючы вось пазнанскам кірмашу, ён быў вельмі вялізны, туды прыязджалі не толькі еўрапейскія пастаўшчыкі, але і з іншых кантынентаў, тым ліку з Паўднёвай Амерыкі і з Паўночнай Амерыкі. Тым же самым Бенд, як я расказвала пра клёпку, на вось гэтых пляцоўках сустракаліся гандляры, абменьваліся кантактамі, нават заключаліся нейкія мясцовыя дамовы на часовую пастаўку тых ці іншых тавараў. І таму кірмашы яны вельмі важнае значэнне. Нават вось гэтая ВДНХ ў Маскве, вось гэта таксама усесаюзная выстава, якая была, яна таксама была з гэтай мэтай арганізавана, каб прадставіць наш тавар. Не толькі паказаць, як развіваецца савецкая дзяржава, што мы дасягнулі тых ці іншых поспехаў, дасягненняў, з пункту гледжання агітацыйных мераў, але і для вось гэтай продажу, для рэкламы свайго тавару. Таму кірмашы, яны вельмі важнае значэнне мелі. Вось для леса гэта была Кёнігсбергская лясная выстава, і нас запрашалі на першую і на другую выставу, на трэцюю мы не паехалі, таму што яна была ўжо ў 38-м годзе, і вырашылі савецкае кіраўніцтва, што прадстаўнік ад БССР не будзе ўключаны ў склад дэлегацыі. Але вось удзел у першай і другой Кёнігсбергскай канферэнцыі здолела ўсталяваць неабходныя эканамічныя і гандлёвыя сувязі.
А вось скажите, ласка, вось удзел у міжнародных мерапрыемствах, уменне дамаўляцца, размаўляць з прадстаўнікамі розных краін, розных арганізацый, гэта, напэўна, вымагала нейкіх асабістых таксама якасцяў. Ці былі вось гэтыя якасці у гандлёвых прадстаўнікоў ад БССР, або, можа быць, нейкія былі персаналіі яркія? Да, я хочу сказаць, значыць, такіх две персаналіі на самой справе, якія вельмі важнае значэнне адыгралі для беларускага гандлю. Это Максим Давидович Штерн. Дзякуючы яго намаганням было створана гандлёвае прадстаўніцтва БССР у Польшчы. Пасля яго знялі з пасады і гандлёвае прадстаўніцтва зачынілі. Каб яго не было, то, адпаведна, і не было прадстаўніцтва. І яшчэ такой важнай фігуры, якую хацелася б сказаць, гэта Александр Фёдорович Ульянаў. Ён першапачаткова працаваў у народным камісарыяце знешняга гандлю. Пры Лесбел было такое дзяржаўны трэст па лесаэксплуатацыі і лесаперапрацоўкі. І ён працаваў першапачаткова пры Лесбелі заводчыкам аддзела. Ён па прафесіі ляснік. І ён вельмі добра разумеў у справе леса, пра гандаль той же самы леса. І працаваў у Лесбелі. І дзякуючы яго намаганням, дзякуючы яго асабістым якасцям, тым ліку веданнем моў, таму што ён ведаў 8 моў. Ён быў вельмі дастаткова адукаваны чалавек, нягледзячы на тое, што ён не скончыў вышэйшую адукацыю. І дзякуючы яго асабістым намаганням ён усталёўваў гэтыя сувязі з замежнымі краінамі, на тым ліку на пастаўку леса, таму што ён працаваў у Лесбелі, Лесбел займаўся перапрацоўкай лесу. Пасля трэба сказаць, што Ульянова заўважылі беларуска-савецкае кіраўніцтва, што ён можа не толькі працаваць на ніве знешняга гандлю, але ён можа працаваць наогул на ніве знешняга прадстаўніцтва БССР у свеце, у тым ліку ў Польшчы. І вось гэтую асобу яны заўважылі у народным камісарыяце замежных спраў і перавялі яго на працу ў народны камісарыят замежных спраў. І ён у 25-м годзе быў пазначаны саветнікам пры паўнамоцным прадстаўніцтве СССР у Польшчы па беларускім справам. І наогул асоба Александра Фёдоровича Ульянова вельмі цікавая, загадкавая, і яго жыццё гэта сапраўдны дэтэктыў. І я яе даследую ўжо дастаткова працяглы час, гэтую асобу, яго біяграфічны лёс, і сказаць, каб я адказала на ўсе пытанні, то нельга. Усё роўна застаюцца нейкія белыя плямы, пра якія не магу адказаць. А што ён рабіў той ці іншы адрэзак часу? Чаму ён пераехаў з Вільню ў Мінск? І іншыя пытанні. І вось яго намаганні, яго талент, ён дазволіў усталяваць неабходныя сувязі ў нацыянальна-вызваленчым рухе ў заходняй Беларусі. Ён сядзеў у Варшаве, але даць свайго пазначэння саветнікам па беларускіх справах пры паўнамоцным прадстаўніцтве СССР у Варшаве ён працаваў прадстаўніком Лесбел у Рызе. У Рызе, у Латвіі было дастаткова буйная беларуская эміграцыя. І дзякуючы сваім вось такім неафіцыйным кантактам ён пазнаёміўся з Цвікевічам, з Ластоўскім, з Езавітавым і з іншымі беларускімі прадстаўнікамі. І вось гэтыя кантакты ён пасля выкарыстоўваў ужо падчас працы на пасадзе саветніка па беларускіх справах. І для вось гэтага укаранення свайго ў нацыянальна-вызваленчы рух заходняй Беларусі. Непасрэдна пад яго гідай была створана беларуская сялянская работніцкая грамада. Нельга, я хачу падкрэсліць гэта, нельга казаць, што толькі савецкі бок стварыў вось гэту арганізацыю. Не, яны проста падтрымалі вось гэту нацыянальна-вызваленчую ідэю па стварэнню, па аб'яднанню, па акумуляцыі сваіх намаганняў у рамках аднаго нейкай арганізацыі і прадстаўленне яе ў польскім сейме. То есть, каб гэтая арганізацыя была не толькі грамадская, але яшчэ выходзіла на нейкую палітычную арэну. І проста савецкі бок падтрымаў вось гэту ініцыятыву. Гэта вельмі цікава, тому што тут атрымліваецца цесная сувязь менавіта эканамічных узаемаадносінаў і ўжо такіх ідэалагічных палітычных узаемаадносінаў, прычым у адной асобе. Я ведаю, што вы рыхтуеце кнігу пра лёс Ульянова. Так, кніга будзе, я недакладна не магу адзначыць час, калі яна будзе. Магчыма, гэта будзе да свята ўз'яднання з 17 верасня, магчыма, яна будзе пазней. Але дакладна яна будзе. І там будзе разгледжана непасрэдна асоба Ульянова і яго ролю вось у заходняй Беларусі і яго дзейнасць па развіццю знешняга гандлю.
зноў-такі будуць адкрэслены многія белыя плямы, пра якія я казала. Таму вось чакайце, будзе вельмі цікавая кніга. Да, абавязкова. Мне вельмі цікава, сапраўды вельмі цікавы чалавек і лёс, і сачыце за соцсеткамі. Абавязкова, як толькі выйдзе кніга, я пра гэта напішу. Ну і я спадзяюся, у нас будзе выпуск пра гэтую асобу. Гэта спецыяльная рубрыка, якую мы робім з інтэрнэт-гіпермаркетам 21 век.бай. Мы з вами толькі што гаварылі пра афіцыйныя ўзаемаадносіны БССР і Польшчы, а пра афіцыйны гандаль знешні. Але гэты час, 20-30 гады, гэта час росквіту таксама кантрабанды, таму што мяжа яна была не жалезнай заслонай, яна была такой крыху празрыстай у розны час, у большай ступені, у розны час, меншай ступені. І ад гэтага часу у нас засталося шмат сведчанняў, як дакументальных, так і сведчанняў, ну, скажам так, асабістых. Адным з такіх людзей, якія асабіста займаліся кантрабандай, быў беларускі пісьменнік Сергей Пісецкі, які, уласна кажучы, увасобіў у сваіх літаратурных творах вось гэты рэалій кантрабандыстаў. І калі афіцыйна праз мяжу ішлі розныя тавары прамысловыя з Польшчы альбо сыравіна з БССР, то кантрабандысты яны цягнулі на сабе пешкі, розныя тавары, ну, дарэчы, шчаціне таксама цягнулі, але маглі цягнуць і дарагія тавары, і тавары такога шырокага побыту. І калі вы раптам не чыталі твор Сергея Пісецкага «Каханак вялікай мядзведзіцы», то я вам ад усёй душы рэкамендую. Гэта, канешне, не гістарычны твор, не манаграфія, але тым больш цікава, таму што гэты твор напісаны на асабістым вопыце аўтара. І я дазволю сабе працытаваць невялікі ўрывак, каб зразумець, што з сябе ўяўляла вось гэтае кантрабандысцкае жыццё. Пайшоў я, як звычайна, з партыяй лорда. Нас было 9. Я, лорд, Лёва, Шчур, Болік Камета, Ванька Бальшавік, Мамант, Фэлік Маруда і Алігант. Іншыя хлопцы з розных прычын у дарогу не пайшлі. Тавар у нас быў дарагі, шаўро, лак і хром. Усё найвышэйшага гатунку. Ножкі былі цяжкія, па 40 фунтаў, але невялікія і ладна спакаваныя. Мы рушылі, як толькі на зямлю апусцілася цемра. Узнялася лёгкая завея. І гэта было нам на руку. А неўзабаве пасля таго, як мы перайшлі другую лінію, завея ператваралася ў сапраўдную завіруху. Яна ўзмацнялася ўсё больш і больш і ўрэшце разгулялася так, што ператварыла наваколле ў неабсяжнае мора снегу. Партыя спынілася, хлопцы збіліся ў кучу. Намагаючы перакрычаць скавыт ветру, Лёва прапанаваў навярнуцца ў мястэчка. Лорд не пагадзіўся. Ён сказаў, што мы ўжо прайшлі траціну дарогі і вяртацца цяпер больш небяспечна, чым ісці далей, бо ў завіруху цяжка сцяміць, дзе мяжа, і можна лёгка трапіцца. Сёння ўжо для таго, каб атрымаць і дарагія тавары, і не вельмі дарагія тавары, не абавязкова перавозіць іх кантрабандай праз мяжу, і зусім не абавязкова. Можна проста зайсці на сайт інтэрнэт-гіпермаркету 21 век.бай, і вам з дастаўкай прывязуць любы тавар, які вы замовіце там у любую кропку Беларусі. А яшчэ можна скарыстацца прамакодам «Дзягель» на зніжку ў 7% на ўсе тавары, акрамя і так акцыйных. Калі ласка, карыстайцеся. Мы пачалі гаварыць пра ўплыў Ульянова на нацыянальна-вызваленчы рух, на стварэнне палітычнай партыі, а якое месца, скажем так, у цэлым займала беларускі нацыянальны рух менавіта ў міжнародных узаемаадносінах БССР і Польшчы? Ну, парыжскому міровому договору прадугледжвалася 7 артыкул знакаміты раўнапраўе для ажыццяўлення рэлігійных абрадаў і культурнага жыцця. Гэта датычылася не толькі беларусаў у Польшы, але датычылася і палякаў у БССР. У БССР былі створаны польскія школы, польскія калгасы і польскі інстытут, польскае аддзяленне ў інстытуце беларускай культуры, і сапраўды польская культура не ведала прыгнячэння, дастаткова добра развівалася ў БССР. Так цягнулася да 30-х гадоў. Вось, што датычыцца гэтай выканання таго ж самага для беларусаў, тут былі праблемы, таму што калі мы бачым, што беларускія школы сапраўды закрываліся, іх колькасць значна зменшылася ў параўнанні з 2021 годам. Ёсць розныя лічбы, наколькі яно зменшылася. Я зараз не буду іх агучваць, таму што сапраўды я іх сама не падлічвала, і таму я не буду
казаць пра гэтую колькасць, але што яна зменшылась, гэта дакладна. Польскі ўрад імкнуўся пераводзіць беларускія школы ў беларуска-польскія школы, пасля змяншаць колькасць выкладання беларускай мовы і беларускай літаратуры і наогул змяншаць гэтую беларускасць у мясцовага насельніцтва. І, канешне, гэта пытанне уздымалася ў перапісцы паміж БССР, Польшчай, пасля Савецкім Саюзам і Польшчам. Але нельга перабольшваць, што гэтае пытанне яно было ключавым у перапісцы. Яно уздымалася ўсяго 5 разоў. А пры гэтым школы зачыняліся. Гімназія барунская, та ж сам Нясвіжская, іншыя гімназіі, сярэднія навучальныя установы, яны зачыняліся. Таму, канешне, нам бы хацелася, каб гэтая праблематыка яшчэ больш агучвалася на старонках нотнай перапісцы, дыпламатычнай перапіскі паміж бакамі. Але так яно было. Ведаеце, мне здаецца, што савецкі бок у іх была пэўная тактыка актыўнай разведкі, так званая, на заходняй Беларусі, што ў 20-е гады яны не падтрымлівалі гэты рэвалюцыйны рух, гэтае жаданне хутчэй далучыць заходнюю Беларусь да савецкай Беларусі, таму што сапраўды мясцовае насельніцтва імкнулася да гэтага, а савецкае кіраўніцтва яно прыціскала крыху і казала, што не, зараз яшчэ не надышоў час, давайте мы пачакаем. Патрэбна скласціся пэўнае становішча, пэўная сітуацыя, калі мы ўздымемся і калі мы гэты народны рэвалюцыйны рух здолее далучыць заходнюю Беларусь да савецкай Беларусі. І як бы гэта зноў-такі не гучала, у верасні гэтая глеба была падрыхтавана, у верасні 39-го года. І сапраўды мясцовае насельніцтва, яно мела вялізныя настроі савецкія, прасавецкія. Яно вельмі добра было настроена да Савецкага Саюза. І таму гэтай жанчыны з кветкамі, які кідаліся да савецкіх чырвонаармейцаў, гэта сапраўды было, гэта было не нейкае ілюстраванае мерапрыемства для фотаздымкаў. Гэта сапраўды насельніцтва чакала гэтага далучэння. Таму што была створана неабходная глеба, падрыхтавана дзякуючы агітацыйным, прапагандысцкім мерапрыемствам, той жа дзейнасцю беларускай сялянскай работніцкай грамады, таварыства беларускай школы. І была падрыхтавана гэтая глеба. У тым ліку той ж самы Ульянаў, ён ажыццяўляў гэтыя намаганні па падтрымке, таму што ён быў такім сувязным фактычна. Ён, акрамя інфармацыйных метадаў, то есть ён пастаўляў інфармацыю, што робіцца ў заходняй Беларусі у БССР і ў СССР, ён інфармаваў кіраўніцтва савецкае. Акрамя гэтага ён яшчэ перапраўляў грошы для падтрымкі нацыянальна-вызваленчага руху. Пастаўка грошай адбывалася праз беларускі кааператыўны банк, але яшчэ і праз яго асабіста. Ён перадаваў гэтыя грошы прадстаўнікам беларускага нацыянальнага руху. І таксама у дакументах гэта гучыць так: пастаўка кветак. Пастаўце нам кветак. Кветак не хапае. Гэта гучыць тое, што не хапае грошаў для таго ці іншага мерапрыемства. А якія арганізацыі альбо якія мерапрыемствы фінансаваліся з савецкай Беларусі? Віленская беларуская гімназія фінансавалася з тэрыторыі Беларусі, гэта дакладна устаноўлена. У тым ліку дзейнасць беларускай сялянскай работніцкай грамады, не ўсіх. Многія атрымоўвалі гэтае фінансаванне, гэтае выдзяленне грошай. Там ж самы Браніслаў Тарашкевіч, ён карыстаўся гэтай фінансавай падтрымкай. Іншыя члены, нельга казаць, што іх дастаткова шмат. Асобныя людзі. Асобныя людзі. Той же самы знакаміты Кастусь Езаветаў, які сядзеў у Латвіі, ён быў спансіраваны савецкім кіраўніцтвам на арганізацыю беларускага руху ў Латвіі. Таму яны карысталіся фінансавай падтрымкай. І яшчэ перапрамка агітацыйна-прапагандысцкай літаратуры адбывалася праз мяжу. Вы зачыталі вельмі добры кавалак Сергея Пясецкага пра кантрабанду, але кантрабандыстаў выкарыстоўвалі яшчэ ў іншых мэтах. Ім плацілі па 3-5 даляраў за тое, каб яны ўзялі з сабой для прамысловых тавараў яшчэ і пачак агітацыйнай літаратуры, каб яны пераправілі праз мяжу. Акрамя гэтага яны перавозілі праз мяжу таго ці іншага члена КППБ, Камуністычнай партыі Беларусі, які ішоў з той ці іншай сакрэтнай мэтай. Яго перавозілі праз мяжу, праз пэўныя дарогі так званыя. Але ўжо з 25-го года стала зразумела, што кантрабандысты просяць вельмі шмат, і сапраўды шмат грошай ішло толькі на тое, каб плаціць кантрабандыстам. І таму распрацоўваліся шэраг дарог, напрыклад, Даўгінава-Крайск была такая дарога, па якой можна было бесперашкодна перайсці мяжу
і перавесці патрэбных людзей. Дзякуючы гэтаму вось гэтыя камуністы пападалі на тэрыторыю польскай дзяржавы. Нельга казаць, што палякі гэтым не карысталіся. Яны таксама гэтым карысталіся, польская дэфензіва таксама па тым дарогам ці па сваім дарогам перакідвалі сваіх прадстаўнікоў у БССР для ажыццяўлення разведвальнай дзейнасці. Таму бакі, нягледзячы на мір і на супакаенне, нягледзячы на гэта, яны вялі такую актыўную разведку. У тым ліку палякі на тэрыторыі БССР і БССР на тэрыторыі Польшчы. Калі мы звяртаемся да Ульянова, таму што пасада саветніка па беларускіх справах займаў не толькі Ульянаў, пасля яго займаў яшчэ Фадзей Браўковіч. Ён выконваў тыя ж самыя функцыі, што і Александр Ульянаў, проста асноўны спектр па перацягванню беларускай эміграцыі з Польшчы, Латвіі ў Мінск з мэтай паказаць, што Мінск адзіны культурны цэнтр беларускі, што няма ніякіх іншых эміграцыйных цэнтраў ні ў Латвіі, ні ў Варшаве, што толькі Мінск адзіны гэты палітычны цэнтр. І да гэтага трэба было перацягнуць усіх палітычна актыўных дзеячоў у Мінск, даць ім працу на культурнай ніве, на навуковай ніве. І дзякуючы намаганням Ульянова пераехалі ў Мінск, там же сама Паўліна Мядзёлка, Ластоўскі, Лёсік і многія іншыя, іх сапраўды вельмі шмат. І ён усталёўваў сувязі, сустракаўся, дамаўляўся, што, можа, лепей было б, калі б пераехалі ў Мінск і працавалі той же самым Інбелкульце. Паглядзіце, як добра развіваецца навука, беларуская адукацыя ў савецкай Беларусі. Гэта сапраўды было так. І сапраўды яны гэта паказвалі, што так будзе лепей, калі вы пераедзеце. І вось Мінск стане тым цэнтрам беларускай нацыянальнай ідэі на савецкай аснове. Вы павінны, канешне, адмовіцца ад сваіх былых ідэалагічных штампаў, ідэалагічных установак і прыняць гэтую савецкую аснову. І людзі шлі на гэта, гэтыя беларускія нацыянальныя дзеячы, яны шлі на гэта зразумела, ведаючы, што у Мінску будзе лепей. І сапраўды ў Мінску было лепей пэўны час. Да 1930 года, як мы ведаем, да пачатку рэпрэсій, да справы Саюза вызвалення Беларусі. І сапраўды яны верылі ў гэтую ідэю. І Ульянаў, ён верыў у гэтую ідэю. Я бачу, што ён сапраўды верыў тое, што тут у Мінску будзе створаны гэты беларускі нацыянальны цэнтр, і гэта будзе наплён беларускай культуры, і ён перацягваў гэтых людзей сапраўды з гэтай мэтай. Ён ж не ведаў, што будзе далей, што будзе ў 1930 годзе. Таму, зноў-такі, змяншалася ўплыў палітычнай эміграцыі ў той же самай Польшчы, і польскае кіраўніцтва не змагло выкарыстаць гэтых прадстаўнікоў беларускай эміграцыі на сваю карысць. Паказаць, што так мы падтрымліваем, што ёсць савецкая падтрымка, беларуская сялянская работніцкая грамада, ТБШ, а ёсць яшчэ наша беларуская крыніца, БХД, хаця пасля БХД беларуская крыніца таксама ўжо была больш прасавецкая. То есть нельга казаць, што так. Тут важна акрэсліць перыяд. Палякі не змаглі выкарыстаць гэты козыр, палітычны козыр для сваёй гульні палітычнай, таму што палітычная эміграцыя была фактычна ліквідавана. Таму ж сам на берлінскай канферэнцыі, усебеларускай канферэнцыі ў Берліне ў 25 годзе, дзе была сама распушчана Беларуская Народная Рэспубліка. І гэта стала кропкай таго, што беларуская палітычная эміграцыя пераехала ў Мінск. Не ўся, я не кажу, што ўся. Хтосьці б застаўся. У Прадзе засталіся, у Латвіі засталіся. Але асноўная частка ўсё ж такі пераехала ў Мінск. Прынамсі, такія найбольш яркія прадстаўнікі, скажем так. Гэта, в прынцыпе, зразумела, і імкненне, і гэты пераезд таксама зразумела, тому што, нягледзячы ні на што, у 20-е гады БССР была рэальна існуючай нацыянальнай дзяржавай беларусаў. І сапраўды была палітыка беларусізацыі, развівалася беларуская культура. Тут нельга нікога вінаваціць у тым, што было далей. А ці было нейкае культурнае супрацоўніцтва паміж БССР і Польшчай, альбо навуковае супрацоўніцтва? З эміграцыяй зразумела, з палітычнай навуковай эміграцыяй імкнуліся найбольш яркіх прадстаўнікоў запрасіць у БССР, каб яны працавалі на карысць БССР. А менавіта з польскім бокам, не з эміграцыяй, нейкія ўзаемаадносіны былі ў БССР? Так, яны былі, і сапраўды пры савецкім кіраўніцтве было створана аб'яднанне усесаюзнае таварыства па культурнай сувязі з замежжам, скарочана па-руску ВОКС. Так, тое же самае аб'яднанне і філіал быў створаны ў Беларусі. І той же самы мой любімы Ульянаў, ён быў членам гэтага беларускага таварыства.
І праз гэта намаганне павінны былі ажыццяўляцца ты ж самыя навуковыя камандыроўкі, артысты павінны былі ездзіць у Польшчу з мэтай прапаганды беларускай музыкі, тэатру, рабіць выступленні. І сапраўды гэта было шмат такіх выступленняў, асабліва пасля 1932 года, калі быў заключаны дагавор аб ненападзенні паміж бакамі, і гэта дало такі магутны штуршок для развіцця культурных сувязяў паміж бакамі, таму што 20-е гады гэта быў нейкі такі спарадычныя сувязі, паездкі. Вось, калі мы кажам у 20-е гады, то гэта ў асноўным навуковыя паездкі. Ты ж самы Печэта выязджаў для збору архіўнага матэрыяла, Друшчыц, Горын і іншыя беларускія навукоўцы, якія выязджалі ў Польшчу з навуковай мэтай, там, для працы ў архівах або для удзелу ў навуковых канферэнцыях. Вось. І яшчэ трэба адзначыць, што вельмі важнае значэнне па ўстанаўленню вось гэтых навукова-культурных сувязей паміж бакамі меў кнігаабмен, таму што польскія кнігі дастаўляліся ў БССР, беларускія кніжкі пастаўляліся ў Польшчу. І вось гэты кнігаабмен меў вельмі важнае значэнне для развіцця бібліятэк, беларускай дзяржаўнай бібліятэкі, бібліятэкі БДУ, таксама для працы інбілкульта, таму што пры інбілкульце дзейнічала камісія па вывучэнню заходняй Беларусі, і без вось гэтай польскамоўнай літаратуры іх дзейнасць яна была б менш эфектыўнай. Таму вось гэтыя навуковыя сувязі вельмі важнае значэнне для развіцця беларускай навукі і культуры. І нягледзячы на тое, што іх працэнт быў не вельмі значным, таму што калі мы кажам пра кнігаабмен, то працэнт пастаўкі польскіх кніг ён быў значна меншы, чым, напрыклад, нямецкіх кніг. Тут, канешне, складваліся і палітычныя рознагалоссі, і палітычныя цяжкасці, дамовіцца і паставіць вось гэтую літаратуру. Патрэбна было сесці зноў-такі за стол перагавораў і дамовіцца. З гэтым былі пытанні. Дзякуй вялікі за такую цікавую размову. Сапраўды не ўсё відавочна, не ўсе аспекты ўзаемаадносінаў упісваюцца ў нейкі стэрэатып, які склаўся, магчыма. Я вельмі рэкамендую слухачам азнаёміцца з гэтай манаграфіяй. Тут вельмі шмат цікавых пытанняў. Яна вось літаральна ў маіх руках вельмі свежая, літаральна толькі што з тыпаграфіі. Дзякуй вялікі за такую грунтоўную працу, заснаваная на архіўных крыніцах не толькі беларускіх, але і замежных. Ой, дзякуй вялікі вам за ўвагу да маёй асобы, да маёй навуковай дзейнасці. Буду рада, калі вы мяне запросіце яшчэ раз. Так, абавязкова. Прынамсі, нас цікавіць асоба Ульянова. Да, таму што гэта вельмі цікавая асоба, якая адыграла вельмі важнае значэнне для не толькі знешняга гандлю, але і для навукі, культуры і міжнароднага статуса БССР у свеце. Шчыры дзякуй усім слухачам, якія даслухалі да гэтага моманту. Буду удзячная, калі вы паставіце лайк там, дзе гэта магчыма, напішыце камент там, дзе гэта магчыма, падзеліцеся гэтым выпускам з сябрамі і падпішыцеся на сацыяльныя сеткі падкасту. Пасля кожнага выпуску апошнім часам разам з гасцямі мы стараемся публікаваць у сацыяльных сетках дадатковыя матэрыялы па тэме, каб праілюстраваць нашу размову, каб вам было крыху больш цікавей і каб засталіся у вас нейкія візуальныя вобразы. Я шчыра ўдзячная патронам на платформе Patreon, якія падтрымліваюць рэгулярна падкаст. Гэта вельмі дапамагае ў стварэнні новых выпускаў, матывуе працягваць гэту дзейнасць. Шчыры дзякуй. Буду рада любой зваротнай сувязі ад вас і да новых сустрэч.